читаць асабісты дзённік сведкі Вялікай Айчыннай вайны, трымаць у руках канверт і лісты з пісем 1943 года. Даведацца, як стваралася кніга ўспамінаў, ніколі не забудзем. У год 80-годдзя Вялікай перамогі мы атрымалі такую магчымасць. Кожны дзень мы ходзім па вуліцах роднага горада, але рэдка задаемся пытаннем. Хто гэтыя людзі, чые імёны мы чытаем на шыльдах дамоў і чуем на аўтобусных прыпынках? Што яны зрабілі для нашай роднай Беларусі? Як склаўся іх лёс? Штодзень мы, вучні гімназіі нумар 37, ходзім па вуліцы акадэміка Фёдорова на заняткі. Разам з намі крочаць больш за 1000 дзяцей, іх бацькі і жыхары суседніх дамоў. Але не ўсе ведаюць, што наша вуліца носіць імя выдатнага навукоўца, заснавальніка школы тэарэтычнай фізікі ў Беларусі Фёдора Івановича Фёдорова. У маі 2025 года у нашай гімназіі пасля пошукавай і даследчай работы быў адкрыты музей акадэміка Фёдорова, і сёння мы хочам расказаць усім пра гэтага унікальнага чалавека. Фёдор Іванович Фёдоров у 1972 годзе атрымаў дзяржаўную прэмію БССР за шэраг адкрыццяў у галіне тэарэтычнай фізікі. І яшчэ мы даведаліся, што Фёдор Іванович сын нашага любімага дзіцячага пісьменніка Янкі Маўра, Творы якога з задавальненнем чытае не адно пакаленне беларусаў. Менавіта Янка Маўр рэдагаваў успаміны савецкіх піянераў для першай знакамітай кнігі пра Вялікую Айчынную вайну «Ніколі не забудзем». нам пашчасціла сустрэцца з пляменніцай Фёдора Івановича Фёдорова, Марыяй Михайловной Міцкевіч, унучка Якуба Коласа і Янкі Маўра. Паслухаць і запісаць яе ўспаміны, убачыць сямейныя рэліквіі і фотаздымкі. Яна расказала, што Фёдор Іванович ледзь не загінуў у першыя дні Вялікай Айчыннай вайны. Падчас працы з асабістым архівам вучонага, які знаходзіцца ў Нацыянальным архіве Рэспублікі Беларусь. Мы пазнаёміліся з кранальным ліставаннем бацькі і сына, якіх раз'яднала вайна. Уся праўда пра пачатак вайны запісана Фёдорам Івановичам у звычайны школьны сшытак. Гэта яго дзённік, які ён пачаў 22 чэрвеня 1941 года і вёў на працягу 2 першых жудасных месяцаў. Калі мы даведаліся, што Фёдор Іванович перадаў грашовую частку сваёй дзяржаўнай прэміі ў Беларускі фонд міру, а пасля і частку прэміі свайго бацькі, то не здзівіліся. Бо той, хто прайшоў праз выпрабаванні і жахі вайны, зведаў гора і боль. Будзе цаніць мір як найвялікшую каштоўнасць. Прыязджай